Владимир Зеленскі прапановвае да 30 дзён працягнуць велікоднае перамір'е на фронте, абвешчанае учора Владимиром Путиным. Украінскі лідар тым не менш падкрэсліў, што даверу словам з Москвы не мае і гатовы прытрымлівацца поўнага спынення агню толькі калі на гэта пагодзіцца расійскі кіраўнік. Калі цяпер Расія раптам гатовая сапраўды далучыцца да фармату поўнай і безумоўнай цішыні, Украіна будзе дзейнічаць люстэркава, так як будзе з расійскага боку. Цішыня ў адказ на цішыню, удары толькі ў абарону ад удараў. Калі поўная цішыня сапраўды запануе, Украіна прапануе падоўжыць яе і па заканчэнні велікодных сотняў 20 красавіка ў далейшым. Гэта і пакажа сапраўдныя намеры Расіі, бо 30 гадзінаў дастаткова для загалоўкаў, але не для сапраўдных захадаў умацавання даверу. 30 дзён могуць даць міру шанец. Згодна з ранішнюю справаздачу галоўнакамандуючага Александра Сырскага Зеленскаму, ад моманту абвяшчэння перамір'я на лініі сутыкнення расійскія войскі здзейснілі амаль 400 абстрэлаў і 19 спробаў наступальных дзеянняў. Амаль 300 разоў выкарыстоўвалі беспілотнікі. Нагадаю, абвешчанае Пуціным перамір'е мусіць трываць з 18 гадзіны вечара 19 красавіка да 12 гадзіны ночы нядзелі. Сваю пастанову кіраўнік краіны-агрэсаркі патлумачыў, цытата, гуманітарнымі прычынамі. Пры гэтым Расія так і не адказала на ранейшую прапанову ЗША аб спыненні агню на месяц. Кіеў гэткую ініцыятыву цалкам падтрымаў.